Александр Лукашенко вельмі любіць абмяркоўваць чужыя заробкі, асабліва калі яны здаюцца яму несправядліва высокімі, як, напрыклад, у кіраўнікоў гандлёвых сетак. У нас же контролер-кассир, помните, я пример проводил, $500 в эквиваленте получает, а некий учредитель, который даже директором магазина не работает, они там что-то поразбросали свою зарплату по разным банкам и получали $56 тысяч в месяц. Сейчас получают $156 тысяч в месяц. Они умные, понимаете? Ці, напрыклад, у спартоўцаў. А то мы сегодня спорим по зарплате и прочее. Некоторые у нас тренеры, которые в плей-офф не попали в отдельных видах спорта, они получают 3 зарплаты президента. Про тебя речи нет. Ты бы на 10-м месте там был. По 35-40 тысяч рублей. Хорошая зарплата, правда? Але што вядома пра заробак самога Лукашэнкі? І як за 3 дзясяткі гадоў мяняліся гэтыя сумы? Колькі зарабляюць яго сыны з афіцыйнай жонкай, а таксама чыноўнікі ды міністры? І чаму ў гэтыя лічбы немагчыма паверыць? Адказы на гэтыя пытанні паспрабуем даць у нашым відэа. На апошнім усебеларускім народным сходзе сярод дасягненняў сваёй улады за апошнюю пяцігодку Александр Лукашенко назваў рост зарплат на 40%. За эти годы реальная заработная плата выросла на 40%, достигнув среднего значения 2700 рублей. На протяжении всего пятилетия дважды в год повышались пенсии. З гэтым, праўда, ёсць адзін нюанс, бо ў жніўні 2020 года ён асабіста абяцаў павысіць заробкі ўдвая і заклікаў не слухаць тых, хто дае пустыя абяцанні. Не верьте тем, кто ничего не понимая, обещает золотые горы. Чудес не бывает. Все дается только своим трудом, особенно в этой страшной кризисной ситуации. В будущей пятилетке средняя зарплата вырастет в 2 раза, не в 5 и не в 10, только в 2 раза. Дык, а што з зарплатай самога Лукашэнкі? Перад кожнымі прэзідэнцкімі выбарамі ён мусіў падаваць дэкларацыю і справаздачыцца пра свае даходы. Вядома, гэты дакумент не адлюстроўвае ўзровень жыцця чалавека, які 31 год аднаасобна кіруе Беларусю, жыве ў шыкоўных рэзідэнцыях і ездзіць на элітных аўто, але дазваляе зрабіць выснову, як дзяржава ацэньвае працу свайго кіраўніка. Дык вось, згодна з апошняй дэкларацыяй, агульны доход Александра Лукашэнкі за 2023 год склаў 203 590 рублёў. Прычым гэта толькі зарплата, бо на паперы ў яго больш нічога няма. Атрымліваецца, што месячная зарплата кіраўніка Беларусі складала крыху менш за 17 тысяч беларускіх рублёў бруднымі. У пераліку на сярэднегадавы курс гэта $5638. Для параўнання, па падліках Белстата сярэднестатыстычны беларус па выніках таго ж 2023-го штомесяц зарабляў усяго толькі 1902 рублі, то бок амаль у 9 разоў менш, а на рукі атрымліваў і таго меней. Давайце параўнаем гэтыя лічбы з дэкларацыяй за 2019 год. Тады Лукашенко зарабіў 117 тысяч беларускіх рублёў. На месяц гэта 9756 рублёў ці $4645. Што тычыцца простых беларусаў, то штомесяц у сярэднім яны тады мелі 1091 рубель намінальнай зарплаты. Нягледзячы на тое, што даходы Лукашэнкі выраслі на 75%, гэта не перашкаджала яму скардзіцца на тое, што заробак яму не павышаюць гадамі. Зарплату не повышают на одном месте 5 лет. А што было ў тыя гады, калі Александр Лукашенко быў простым дэпутатам Вярхоўнага Савету і жыў у Рышкавічах пад Шкловам? Перад першымі для сябе прэзідэнцкімі выбарамі ён задэклараваў дэпазіт у шклоўскім аддзяленні Ашчадбанка памерам 16 064 рублі, а таксама 2 дэпутацкія заробкі за май і чэрвень 1994 года у суме 1 603 000 рублёў. У далярах атрымліваюцца наступныя лічбы. Будучы прэзідэнт трымаў на рахунку $7, а зарабляў штомесяц па 33. Сярэдні ж заробак па краіне тады складаў каля 20 умоўных адзінак. Малады Лукашенко больш нічога не меў і туліўся сям'ёй у службовым доме. За 3 дзясяткі гадоў на паперы ён нічога так і не займее, але яго заробак вырасце ў 171 раз.
Праз нежаданне разводзіцца ў дэкларацыю Лукашэнкі увесь гэты час уносяць інфармацыю і пра яго афіцыйную жонку Галіну Радзівонаўну. 70гадовая жанчына даўно на пенсіі, і гэта разам з акцыямі шклоўскага масларобчага завода яе адзіная крыніца даходу. Згодна з апошнімі публічнымі звесткамі, Галіна Радзівонаўна Лукашенка ў сярэднім атрымлівала па 767 рублёў ці $255 штомесяц, ажно ў 22 разы менш за свайго мужа. Аднак, у адрозненне ад яго, жанчына мае ва ўласнасці 200-метровы цэлы жылы дом у Шклове, а таксама яшчэ адну палову ад хаты непадалёку ад райцэнтра, якая дасталася ў спадчыну ад маці. Па дэкларацыях Галіны Радзівонаўны можна адсачыць, як мяняецца жыццё беларусаў пасля выхаду на пенсію. У 2005-м яна яшчэ працавала і атрымлівала ў сярэднім $311 на месяц. Праз 5 гадоў было ўжо амаль па 500. А ў 2014-м у Галіны Лукашэнкі увогуле зафіксавалі рэкордныя $766. У гэтую суму ўвайшлі зарплата, пенсія і дывідэнды. А вось калі першая ледзі Беларусі перастала працаваць, то даход адразу спікіраваў у 3 разы. Што тычыцца сыноў Лукашэнкі, то іх звесткі ў дэкларацыю бацькі не ўносяцца. Аднак журналістам-расследавальнікам удалося даведацца пра афіцыйныя заробкі Віктара і Дзмітрыя. І тут ёсць адна вельмі цікавая дэталь. Нягледзячы на тое, што браты працуюць на абсалютна розных пасадах, старэйшы прыняў у спадчыну Нацыянальны алімпійскі камітэт, а сярэдні кіруе прэзідэнцкім спартыўным клубам, на паперы яны атрымліваюць абсалютна аднолькава. Як пісала бюро, за 2023 год і Віктар, і Дзмітрый Лукашэнкі зарабілі па 112 341 рублю, і гэта 9362 рублі бруднымі на месяц ці 8000 на рукі. Калі казаць пра 2024, то тут расследавальнікі мелі сумы толькі за першыя 9 месяцаў. Са студзеня па верасень Віктар Лукашенка зарабіў каля 97 000 беларускіх рублёў, а яго брат крыху больш – 99 000. Штомесяц чыстымі атрымлівалася крыху менш за 9,5 тысяч. Менш, чым у бацькі, але ў 4 разы больш, чым у сярэднестатыстычнага беларуса. Вядома, для лукашэнак выгадна, каб іх заробкі на паперы выглядалі даволі сціплымі, бо сапраўдныя даходы галоўнай сям'і Беларусі на парадак большыя. Прэзідэнцкі спартыўны клуб ці скарочана ПСК, якім 20 гадоў нязменна кіруе Дзмітрый Лукашенка, гэта толькі на першы погляд некамерцыйная структура, якая дбае пра фізічную культуру і займаецца выключна арганізацыяй розных турніраў. Але ж насамрэч гэта магутная бізнес-імперыя, якая да ўсяго іншага па сакрэтным распараджэнні Александра Лукашэнкі не плаціць ніякіх падаткаў на прыбытак. У маёмасці прэзідэнцкага спартыўнага клуба знаходзіцца шэраг аб'ектаў нерухомасці, якія ён бясплатна атрымаў ад дзяржавы. Гэтыя збудаванні, як ні дзіўна, арганізацыя здае ў арэнду кампаніям, заснавальнікамі якіх з'яўляецца ўсё той жа ПСК. І гэта дазваляе яму змяншаць падатковую нагрузку. Але ж самым прыбытковым бізнес-актывам з'яўляецца 45% доля ў кампаніі «Гандлёвы дом Белаз», якая з'яўляецца пасярэднікам паміж жодзінскім аўтазаводам і пакупнікамі ў Расіі. У той час, як Александр Лукашенка заклікае жестачайше змагацца з пасярэднікамі, на рэалізацыі кар'ерных самазвалаў «Гандлёвы дом» штогод зарабляе дзясяткі мільёнаў даляраў. Гэта больш, чым мае сам Белаз, які дадаткова мусіць выплочваць заробкі, плаціць па крэдытах і мадэрнізаваць тэхніку. Мінулым летам стала вядома, што ПСК збіраецца зарабляць на абавязковай рэгістрацыі ўсіх мабільных тэлефонаў, якія ўвозяцца ў Беларусь. Калі праект будзе рэалізаваны, то Дзмітрый Лукашенка, акрамя новай крыніцы даходу, атрымае манаполію і кантроль над мабільным рынкам, а таксама доступ да асабістых даных карыстальнікаў. Ну і акрамя таго, Лукашенка сярэдні перыядычна цягаецца ў дзіўныя замежныя камандзіроўкі. Ён быў заўважаны ў Эфіопіі і Інданезіі. І нічым іншым, як бізнес-інтарэсамі гэтыя паездкі патлумачыць нельга, а дзяржаўная прапаганда пра іх проста маўчыць. Ад малодшага брата не адстае і Віктар Лукашенка. Ён, не маючы ніякай дзяржаўнай пасады, працягвае адказваць за справы сям'і ў краінах Персідскага заліву і суправаджае бацьку ў традыцыйных зімовых камандзіроўках на Аравійскі паўвостраў. У той час, як беларускі спорт пад цяжарам міжнародных санкцый імкліва дэградуе, Нацыянальны алімпійскі камітэт развівае новыя бізнес-напрамкі. У ліпені мінулага года ў Пружанах адкрылася першая крама алкаголю пад назвай «Дуб зялёны».
Мясцовая раёнка анансавала, што сетка ў хуткім часе запусціцца па ўсёй Беларусі. І як даведаліся расследавальнікі, гандлёвы аб'ект на Брэшчыне належыць кампаніі Глаўгандальпрэд, якая мае таксама супермаркет дьюти-фры на мяжы з Польшчай. 51% фірмы знаходзіцца ва ўласнасці бізнесмена Александра Зайцева, якога часта называюць кашальком Александра Лукашэнкі, а вось астатняя доля юрасобы належыць Нацыянальнаму алімпійскаму камітэту. Як ні дзіўна, галоўная спартыўная арганізацыя Беларусі зарабляе грошы на тым, што спаивае народ. Дарэчы, усю бухгалтарскую справаздачнасць Глаўгандальпрэда абачліва засакрэцілі пастановай Саўміна. Акрамя таго, арганізацыя Віктара Лукашэнкі валодае 3 аб'ектамі харчавання ў Мінску. Гэта пабудаваны са скандалам рэстаран «Лябяжы», кафэ «Велмі» ў Алімпік-арэне, дзе гуляе ў хакей каманда яго бацькі, а нядаўна ў самым цэнтры Мінска адчыніла дзверы установа французскай кухні пад назвай «Ле Шато 27». На 4-м дзесяцігоддзі бязменнага праўлення ўсе самыя прыбытковыя сектары эканомікі аказаліся падзеленыя паміж набліжанымі да лукашэнак бізнесменамі ўдачы, а частка знаходзіцца непасрэдна пад іх кіраўніцтвам. Але вернемся да тэмы зарплат. Заробкі чыноўнікаў, нягледзячы на нібыта публічнасць іх працы, з'яўляюцца таямніцай. Той жа Белстат публікуе толькі сярэднія лічбы. У ліпені 2025 года беларусы, якія працуюць у сферы дзяржаўнага кіравання, мелі 3659 рублёў да выліку падаткаў. І гэта амаль на 900 рублёў больш, чым у звычайных грамадзян. За год зарплаты лукашэнкаўцаў выраслі амаль на чвэрць. Больш за ўсіх зарабляюць чыноўнікі з Мінска. Іх сярэдні заробак складаў 4418 рублёў. Атрымліваецца, што быць дзяржслужачым у сталіцы больш выгадна, чым працаваць навукоўцам ці прафесарам ва універсітэце. Што тычыцца канкрэтных персаналей, то тут можна звярнуць увагу на кейс былога генерала КДБ Ігара Сергіенкі, які са снежня 2019 года па сакавік 24 працаваў кіраўніком адміністрацыі Лукашэнкі. Перад балатаваннем у парламент ён задэклараваў 127 950 рублёў даходу. То бок у 23-м сярэдні заробак топ-чыноўніка на паперы складаў амаль 10 700 рублёў. Пасля выліку падаткаў на рукі Сергіенка штомесяц атрымліваў 9200 рублёў. Каб зарабіць такую суму сярэднестатыстычнаму беларусу, трэба было працаваць паўгода. Аднак, як сцвярджаў Павел Латушка ў інтэрв'ю Сцяпану Пуцілі ў 2021 годзе, асноўны даход лукашэнкаўскіх міністраў і дэпутатаў складала не зарплата, а грошы ў канвертах, атрыманыя па сакрэтнай ведамасці. Прычым прэміі выдаваліся не ў беларускіх рублях. По уровню заработной платы, средней заработной платы в стране чиновники занимают достаточно хорошую позицию. Ну а если возьмем, например, чиновников высокого уровня, таких как министры, депутаты парламента, высшие высокие должностные лица, каждый из них получает по секретной ведомости наличные деньги в конвертах. Калі гэта праўда, то заробкі ў канвертах з'яўляюцца добрым інструментам для таго, каб трымаць чыноўнікаў пад пазаногцем і мець кампрамат на кожнага з іх. У той жа час адмовіцца ад спакушальнай прэміі значыць праявіць нелаяльнасць. Александр Лукашенко, які доўга абяцаў беларусам заробкі па 500, на ўсебеларускім народным сходзе акрэсліў новую заветную лічбу. Нам нужен базис для выполнения программы следующей пятилетки, в которую заложены амбициозные планы и показатели. Если хотим стабильно выйти на 100 миллиардов долларов годового валового внутреннего продукта и среднемесячную зарплату в $1000, должны устойчиво работать предприятия и финансовая система. Па лічбах Белстата дзяржава нібыта ўжо амаль наблізілася да 1000. Па цяперашнім курсе сярэдняя зарплата ў Беларусі дасягнула 2759 рублёў, што складае больш за $900. Але ў той жа час па падліках усё тых жа дзяржаўных статыстыкаў палова беларусаў зарабляе толькі 2000 рублёў, а на рукі атрымлівае яшчэ менш. Калі большасці беларусаў давядзецца гадамі чакаць прыстойнага заробку ў краіне, якая стала сусветным ізгоем, то яе кіраўнік ужо забяспечыў шыкоўнае жыццё і сабе, і сваёй сям'і, і ўсім сваім набліжаным. Народу ж, які скардзіцца на нізкія даходы, ён кажа не ныць, а уладкоўвацца на другую ці нават трэцюю працу. Но если у тебя сегодня нет денег для того, чтобы что-то купить, а цены у нас самые низкие в мире, самые низкие, они, может быть, не удовлетворяют всех.
они никогда не будут удовлетворять. Но это самые низкие цены в мире. И если ты не можешь купить, ну так иди работай. Иди на вторую, на третью работу, ищи себе работу. Если тебя не берут, ну давай посмотрим, как ты в школе учился. Что у тебя в голове есть. Сегодня лишь бы кого-то не советские времена на работу не возьмут. Але чым далей, тым разрыў паміж Беларусю і цывілізаваным светам усё больш пашыраецца, а ўсё больш рэсурсаў апынаецца ў адных руках. Прычым, калі раней Лукашэнкі не афішавалі гэтага, то цяпер ад былой сціпласці амаль нічога не засталося.